Дакраніся да маіх вачэй, убачу і убачу. Дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне. Дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Дакраніся да маіх вачэй, і ўбачу, і ўбачу. Дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне. Дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Паглядзі, Божа, на аблічча памазанніка Твайго, бо адзін дзень на дзядзінцах Тваіх лепшы за тысячу іншых. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты падрыхтаваў для тых, хто Цябе любіць, вялікую духоўнае багацце. Напоўні нашыя сэрцы гарачаю любоўю да Цябе, каб мы ва ўсім і больш за ўсё Цябе любілі і атрымалі абяцаную спадчыну, якая большая за нашыя жаданні. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Эзэхіэля. У тыя дні была на мне рука Пана, і Пан вывеў мяне ў духу і паставіў мяне сярод даліны, поўнай касцей, і абвёў мяне вакол іх. Вельмі шмат іх ляжала на абшары даліны, і былі яны вельмі сухія. І сказаў мне: Сыне чалавечы, ці жывуць косці гэтыя? Я сказаў: Ты ведаеш, Пане Божа. І сказаў мне: Прароч над касцямі гэтымі і скажы ім: Косці сухія, слухайце слова Пана. Так кажа Пан Бог касцям гэтым: Вось я пашлю вам духа і ажывіце, і дам вам жылы, і ўчыню, што вырасце на вас цела, і абцягну вас скураю, і пашлю вам духа, і ажывіце, і даведаецеся, што я Пан. Я абвясціў прароцтва, як было наказана мне. І калі я прарочыў, узняўся шум і трэск, і пачалі збліжацца косці, костка да сваёй косткі. І ўбачыў я, вось з'явіліся жылы на іх, і цела вырасла, і скура пакрыла іх зверху, але духа не было ў іх. Тады сказаў ён мне: Прароч да духа, прароч, сыне чалавечы, і скажы духу: Так кажа Пан Бог: ад чатырох вятроў прыйдзі, дух, і дыхні на гэтых забітых, каб ажылі яны. І прарочыў я, як загадаў мне, і ўвайшоў у іх дух. І яны ажылі, і сталі на свае ногі, вельмі вялізнае войска. І сказаў ён мне: «Сыне чалавечы, косці гэтыя — гэта ўвесь дом Ізраіля. Вось яны кажуць: «Высахлі косці нашыя, і загінула наша надзея, нам пагібель». Таму прароча скажы: так кажа Пан Бог: вось я адкрыю магілы вашы, і выведу вас, народ мой, з магілаў вашых, і прывяду вас у зямлю Ізраіля, і даведаецеся, што я Пан ваш, калі адкрыю магілы вашы і выведу вас, народзе мой, з магілаў вашых. І удыхну у вас дух мой, і ўчыню, што будзеце жыць і спачываць на зямлі вашай, і даведаецеся, што я, Пан, сказаў і зрабіў гэта, кажа Пан». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Няхай так кажуць адкупленыя Пана, тыя, каго ратаваў Ён ад варожых рук, і сабраў з зямель ад усходу і захаду, ад поўначы і поўдня. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Яны блукалі ў пустыні бязлюднай і не знаходзілі шляху да населенага горада, цярпелі голад і спрагу, і млела іхняя душа. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Але паклікалі Пана ў нядолі сваёй, і Ён уратаваў іх ад нягодаў і павёў іх простаю дарогай, каб яны дайшлі да населенага горада. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Няхай славяць Пана за Яго міласэрнасць, за Ягоныя цуды для сыноў чалавечых, бо Ён насыціў душу галоднага і душу засмаглую дабром напоўніў. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Навучы мяне, Пане, сцежкам Тваім, вядзі мяне ў праўдзе Тваёй. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Пане. У той час, калі фарысеі пачулі, што Езус прымусіў замоўкнуць садукеяў, яны сабраліся разам, і адзін з іх, кніжнік, выпрабоўваючы яго, спытаўся: Настаўнік, якая запаведзь найбольшая ў законе? Езус сказаў яму: «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёй душою тваёй, і ўсім розумам тваім». Гэта найбольшая і першая запаведзь. Другая ж падобная да яе: «Любі бліжняга твайго, як самога сябе». На гэтых дзвюх запаведзях грунтуецца ўвесь закон і прарокі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Браты і сёстры, першае чытанне ў кнігі прарока Эзэхіэля. Трываем мы. Эзэхіэль гаворыць тое прароцтва, якое атрымаў ад Пана. «Была на мне рука Пана, і Пан вывеў мяне ў духу і паставіў мяне сярод даліны, поўнай касцей». Хтосьці бы сказаў, ну што, пайсці на кладбище, а? Так, як гэта тут гаворыць прарок Эзэхіэль. І на гэтым кладбішчы абвяшчаць Божае Слова тым, што 2 метры пад землёй. Цікава, ці гэтае слово прыдатнае на што, ці не прыдатнае. «Пан вывеў мяне ў духу і паставіў мяне сярод даліны, і аб'явіў мяне вакол іх. І абвёў мяне вакол іх. Вельмі шмат іх там ляжала на абшарах і далінах. Былі яны вельмі сухія. І сказаў мне: Сыне чалавечы, ці ажывуць косці гэтыя?» Интересно было бы, сапраўды на кладбище пайсці. І Пан Бог і пачулі ад Пана Бога: «Ці жывуць гэтыя косці?» «Ты ведаеш, Пане Божа». І сказаў мне: «Прарочуй над касцямі гэтымі і скажы ім: косці сухія, слухайце слова Пана». Ну, прапаведаваць для касцей. Чаму? Бо Эзэхія не слухае народ. Пан Бог гаворыць: народ не слухае, паслухаюць цябе косці нашчадкаў тых. Браты і сёстры, гэта нашыя словы, якія мы часамі гаворым, якія мы чуем, якія мы чытаем, калі мы іх не прымаем, проста так, з цікавасці чытаем, то яны на нішто не прыдатныя, але калі мы іх прымем, то яны нам будуць дапамогай на жыццё вечнае. Паглядзіце, бо калі мы іх не будзем прымаць, то гэтае слово прыме хтосьці другі і скарыстае з таго, што Бог хоча даць. Czyli папраз Слова Божае чалавек атрымоўвае патрэбныя ласкі, тыя, якія будуць патрэбныя. «Вось я пашлю вам духа, і ажывеце, і дам вам жылы, і так далей, і вырасце на вас цела, і абцягнецца скурай вашае цела, і пашлю духа, і ажывіць. І даведаецеся, што я Пан Бог». Ці камусьці патрэбны такі знак з вас? Я думаю, што не. Бо непрыемна было бы, можа, пайсці на кладбище, і каб стало цэлае кладбище паўстала супраць нас. Так што да нас тут гаворыць Бог сёння такія словы, каб мы папраз прарока Эзэхіэля пробавалі зразумець гэтае пророцтва, якое і ёсць у нашым жыцці. Можа, няма сёння ўжо прарокаў, але кожны з нас у сваіх сем'ях, у сваіх асяроддзях з'яўляецца прарокам, бо гэтае Божае Слово слухае, а таксама яго перадае. А калі ён яго не слухае, як сказана, то хтосьці другі яго пачуе і выкарыстае проці цябе. Вось дзе, пра што Эзэхіэль хоча сказаць народу, пра што гаворыць сённяшні урывак. Калі ты не слухаеш, то яно стане супраць цябе і будзе супраць цябе ваяваць гэтае Божае Слово. Просім, каб мы усім сэрцам, можа, не разумеем гэтага Слова Божага, але каб мы умелі яго прыняць і пробавалі яго уводзіць у наше жыццё, жыць. Бо гэта слово незвычайнае Слово Божае, а Слово Божае дае жыццё вечнае. Амінь. Пане Божа, здравствуй. З даверам узнесем нашыя малітвы да Бога, які прабачае грахі і адорвае ласкаю ўсіх сваіх дзяцей. Молімся за святы Касцёл, каб усе вызнаўцы Хрыста ўмацоўваліся ў братняй любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пажылых людзей, якія знаходзяцца ў дамах для састарэлых, каб яны не былі пазбаўленыя добразычлівасці і належнай апекі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якім бацькоўскі дом дае ўсё, акрамя любові, каб яны спазналі цеплыню сэрца сваіх родных і блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладыя сужэнствы, якім пагражае развод, каб яны знайшлі ў сваім жыцці каштоўнасці, здольныя аднавіць і паглыбіць іх адзінства і любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы змагаліся са злом. Мы заўсёды чэрпалі свае сілы ў малітве і спадзяваліся на Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія прадстаўляе Божай міласэрнасці за ўсіх, каму сваю малітву абяцалі, хто яе патрабуе, для жывых Божага благаслаўлення патрэбных ласкаў, а для памерлых радасці жыцця вечнага. Таксама памятаем малітве вернікаў за Арцёма і Анастазію з нагоды 16 год, сужанскага жыцця, просячы аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, здароўі душы і цела. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш, добры Ойча, няхай просьбы, якія мы для Цябе ўзносім, умацуюць нашу веру і падрыхтуюць нас да вечнага жыцця з Табою, праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Кровы вада, што пралілася з сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, дае кровы вада, што пралілася з сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, дае. Маліцеся, каб маю і вашу я ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Прымі, ласкавы Ойча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы, святы Ойча, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго, Езуса Хрыста. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго ўцялоўленага ад Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як Збаўцу і Адкупіцеля. Ён, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы і распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і абвясціць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць. святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові і разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ўсялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, Які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Благаславі нас, добры Цела Хрыста. Езу, сэрца мы Тваё Хрыста. слаўляем. Цела Хрыста. Хай жа гэты скарб каштоўны Цела Хрыста. нашых сэрцах Цела Хрыста. перабывае. За любоў Цела Хрыста. Тваю прыносім Цела Хрыста. Тваё ўсё, што сёння Цела Хрыста. маем. Сэрца Бога шчыра Цела Хрыста. просім, хай жа нас не пакідае. О, святое сэрца Бога, неба гімн Табе спявае. Маці зычыць ласкаў многа, люд Цябе праслаўляе. Не пакінь нас, шчыра просім, і не дай з дарогі збіцца. Сэрцам да Табе прыносім ласкі Божае крыніца. Будзь, о любы Езус, з намі, зяй нам сэрца прамянямі, зяй сваёй любові сонцам нам у вечнасці бясконца. Зяй сваёй любові сонцам нам у вечнасці бясконца. Молімся. Праз гэты сакрамант даў нам удзел у жыцці Твайго Сына, пакорна Цябе просім. Дапамажы, каб мы верна наследавалі Яго на зямлі і маглі ўдзельнічаць у Яго нябеснай славе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Пана Найсвяцейшага Бога святы нас прыгожасць моцы нас сварожыла. Успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі захочацца наш шлях зямны, валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, у крытым найсвяцейшым сакраменце прыходзім, каб дзякаваць Табе за тое, што корміш сваім целам і сваёю крывёю нас у дарозе да святасці. Дзякуем Табе за тое, што захацеў застацца у кавалку гэтай белай хостыі, за тое, што пасылаеш для нас на нашай дарозе розных людзей, за ўсіх тых, каго мы на гэтым тыдні спаткалі, хто нам дапамог, а і таксама за тых, хто нам і перашкодзіў у нашых змаганнях, за ўсіх людзей добрай волі. Дзякуем за ахвярадаўцаў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці. Дзякуем за 16 год сумеснага жыцця Анастасіі і Арцёма. Таксама за ўсіх, каму мы сваю малітву абяцалі, просім Цябе, Пане, за душы ў чысцу церпячыя, за канаючых у гэтую хвіліну, таксама за нашых блізкіх памерлых, аб радасці жыцця вечнага ў Тваём валадарстве. І ўсе гэтыя інтэнцыі, якія носім у глыбіні свайго сэрца, за ўсіх тых, за каго мы сваю малітву абяцалі, хочам прасіць Цябе, Пане, адары кожнага з нас тым, што патрэбна ў дарозе да святасці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхвані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш. вечнае, а Цябе завяцелая кроў, душу і мозг, умилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць мілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча вечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і воскрес наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, Давяраем Езу. Давяраем. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Браніслаў Маркевіч. Маліся за нас. Інтэнцыі цвярозасці ў нашых сем'ях, у нашай парафіі, ва ўсім свеце. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта усваляйма шчыра ўсе, траціць моц здароўе храма, Божа, новы запавет, што нам нам разум не тлумачыць, святко веры прынясе, Богу вечна мудройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі сябе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Пахвалёны. Ці.